Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Нягледзячы на нязнятую судзімасць, палітык, экс-кандыдат у прэзідэнта Мікола Статкевіч паспрабуе зарэгістравацца кандыдатам у прэзідэнты на будучых прэзідэнцкіх выбарах. А калі гэтага не здарыцца і не атрымаецца, то у яго падрыхтаваны план, сюрпрыз, можна сказаць, для уладаў і для выбарчых камісій. Што гэта за план і навошта ўвогуле ўдзельнічаць у гэтай выбарчай кампаніі, мы сёння і абмяркуем з кіраўніком партыі «Народная грамада», экс-кандыдатам у прэзідэнты Міколам Статкевічам. Добрый дзень, спадар Мікола. Добрый дзень, Зюсь. Давайте тады адразу сходу. Навошта вам удзельнічаць у гэтым, як кажуць... Не, давайте спачатку самага. Ведаеце, вот уже нават зараз от вы. Як лёгка вы згадзіліся, што Лукашенко сам вызначае сабе сапернікаў нават на гэтых типа выбарах. Вот Лукашенко дал ему судимость. Неважно, законно, незаконно, неважно, з'яўляецца это абмежаваннем по Конституции, ці Конституция забараняе такое абмежаванне. Вот Лукашенко сказал, и значит, вот это не можа, а добра, што вы яшчэ не палітык. А некаторыя палітыкі апозіцыйныя яшчэ могуць так вот далонькі паціраюць. Як цудоўна, вот Статкевіча не будзе, он занадто популярный. Одним менее, вот я пойду погреюся. Вот в этом корень проблемы. Лукашенко нават у свой выбарчы балаганчик, які нават зблізку не падобны па выніках на выбары, уже нават не ўсіх падпускае. Выбараў у Беларусі нема. Гэтая сістэма, гэты балаганчик, яго немагчыма взламаць неяк, немагчыма прымусіць палічыць галасы. Вынікі галасавання ніяк не ўплываюць на афіцыйныя вынікі гэтых типа выбараў. Многія там наракаюць на камісіі, даруйце, там усё падзелена. Напрыклад, папярэдняе галасаванне ўжо забяспечвае перамогу у першым туры, хай не з элегантным вынікам, а там камісіі ўвогуле не задзейнічаны. Там чиновничек ночью приходит в субботу на неделю перед основным днем голосования, у его печатка, все печатки по всех участках, по всему району однольковые. Приносит 100 бюллетеней, удвоя больше, чем проголосовали нават попереднее. Милициант так само удзельнічае ў злачынстве, пускае яго, и он кидае это все, печатку поставил, все, перамога. Это не ломается. Калі нехта кажа, што вот выборы добрые, нагода, ну хотя бы альтернативу некую показать. Ну, смех в зале. Что, словей не хапае в интернетах? Хапае тых слов. Во! Люди персоніфікуюць палітыку, яны глядзяць, хто ідзе. І на пачатку яны глядзяць, о, хлопец, правильно кажа нам альтернативу. А потым, калі яму даюць 1,5%. Те, кто еще верит, что голосы лечат, скажут, ну, что же его люди как-то не поддержали? Наверное, что-то не то говорил. А ты, большинство, ведая уже, что голосы не лечат, скажут, да клоун какой-то. Пошел там, что-то говорил, ему морда в грязь, а он вытерся и пошел. Выборы только нагода для протеста, потому что у нас немає інших шляхов, акрамя поменять мирным шляхом уладу, акрамя працяглых, подкреслюю, мирных массовых протестов. 3,5% насельніцтва выходзіць працяглы час на протесты, любая ўлада просто разваливается. И тут уже мы зноў вспоминаем про выборы, потому что у іншы час вельмі цяжка пачаць протесты, душится все в зародышы. А выборы, они даюць легальную магчымасць. Там же есть это пикеты, перадвыбарчыя, нават мітынгі есть. Вот это ёсць магчымасць закруціць гэты пратэст на працягу працяглага часу. І трэба пачынаць адразу пасля аб'яўлення тых выбараў. І вот это адзіны, скажем, шлях неяк памяняць сітуацыю. Шансы лічыць я тут не буду, бо ніхто не ведае, калі выбухне ў галавах у людзей. І это не моя задача лічыць шансы. Это хай аналітыкі, паліттэхнолагі, якія нам толькі кажуць, по следах, які розказують, що відбулося, але ніколи не скажуть, що треба робити. От вони хай лічать ці шанси. Тих, хто звалив на себе, скажімо, тяжер змагання, вести за собой людей, ён павінен спрабаваць. Я и мои коллеги, мои поплечники будем спрабаваць. А як это уже? Давайте про гэта поговорим.
Да, вот давайте і паговорым. Що ж таки, вы кажаце пра адсутнасць выбараў. Шмат пра гэта кажуць, шмат хто, нават тыя, хто хоча прадставіць альтэрнатыву і гэтак далей. Тым не менш, вот гэта спроба зарэгістравацца ў якасці кандыдата будзе з вашага боку? Будзе, таму што я не магу пагадзіцца з тым, што насуперак нават ягонай канстытуцыі мяне абмяжоўваюць у правах. У канстытуцыі ёсць некалькі нагод, калі ініцыятыўная група не рэгіструецца. І там няма судзімасці, але там ёсць словы. Іншыя абмежаванні забаронены. Такім чынам, той выбарчы кодекс, які эта палатка там прыняла, там все толькі рукі падымаюць, як будто бы ніткі там привязали на блоку да этих іхніх рук. Так вот, то, што не прынялі, супярэчыць іхняй канстытуцыі. А ў такім выпадку, калі закон супярэчыць канстытуцыі, дзейнічае што? Мабуть, усе ведаюць. Канстытуцыя. Я не магу з гэтым пагадзіцца. І мы падамо ініцыятыўную групу, якую ўжо запісалася больш за 3,5 тысячи чалавек. Бо мы падчас так званых парламенцкіх выбараў мы рыхтаваліся. Это, даруйце, я вот не мяне асеніла зараз. Я пасля 17-го года, калі паглядзеў, як лёгка выключаюць мяне як лідара, пачаў рыхтаваць эту схему, рыхтаваць альтэрнатыўных лідараў. Мы іх абкаталі на парламенцкіх выбарах. 40 чалавек пашлі зборам подпісаў, типаў дэпутаты. Подпісы амаль ніхто за сябе не збіраў. Пачалі адразу агітацыю под лозунгам Лукашенко павінен сысці. Я правёл 20 мітынгаў на пікетах, ніводнага протаколу не было. Мы рыхтаваліся. Мы рыхтаваліся до этого, але і записывали на пікетах людзей мою ініцыятыўную групу. Эти 3,5 тысячи чалавек будуць пададзены і запрошаны туды прыйсці на падачу. Все легально. Будем гаспадарні Ермошыны на площу Незалежнасці падаваць маю ініцыятыўную групу. Я не маю ілюзіі, якая будзе адмова. Лукашенко вельмі баіцца мяне, каб даць ніякую ілюзорную нават магчымасць паўдзельнічаць у якасці кандыдатаў. Бо ён жа будзе выбіраць, каго рэгістраваць ці не. А мы ведаем, што ён калі зарэгіструе, то нейкіх клоунаў толькі. Але мы павінны паспрабаваць, калі будзе адмова, на наступны дзень мінімум 30 кандыдатаў подадут свои инициативные группы. Я там уже не буду 3,5 тысячи человек, достатково 100, але будет 500 тысяч в этих межах группы. Подадут эти группы, и мы начнем той самый протест, про який я казал. Есть нагода. Мяне многие лічаць найбольш паслядоўным апанентам Лукашэнкі. И он мяне не региструе на свои фейковые, фальшивые выборы. Это уже нагода для протеста. Почнутся протесты у форме пікетаў по збору подпісаў за гэтых кандыдатаў з лозунгам «Лукашенко павінен сысці», сумленныя выбары без Лукашэнкі з удзелам Статкевіча і іншых палітыкаў, якія незаконна абмежаваны ў правах. Такія ёсць. Федыніч, Саннікаў, можна пералік працягваць. Маленькае ўдакладненне. Прагучала ад вас такія словы. Мяне выключаюць з ліку лідараў. Хто вас выключаюць? Мяне, я так сказаў? Ну. Выключаюць з ліку кандыдатаў, даруйце. Добра, а то я подумаў, што можа быць там паплечнікі. Добра, што звярнулі ўвагу на эту памылку. Лідара нельга выключыць ці включыць, і лідараў нельга абраць. Лідарамі у нас робяцца, і робяцца вельмі лёгка. Вот это 30 чалавек, якія пойдуць, які ў кожным сваім горадзе возьме мегафон, стане ў цэнтры, і скажа, што выбары павінны адбыцца сумленныя, каб людзі маглі перабраць уладу і без Лукашэнкі. Ён у гэтым горадзе зробіцца лідарам. Улада на сыходзе. Той, хто будзе мець мужнасць, будзе мець шансы в этом жыцці зрабіцца ўжо лідарамі гэтага горада, а мо нават і краіны. Той, хто мяняе ўладу, той фармуе новую. Зараз шанс для мужных людзей. Зараз такое удакладненне, просто я калі пачытаў інфармацыю, што калі не зарэгіструюць кандыдатам Міколу Статкевіча, тады ён выставіць 30 кандыдатаў іншых і пішуць. Так, а калі ж ён паспее? Это ж ужо часу тады не застанецца. Але я так разумею, што спадзеваў няма, што нават ініцыятыўную групу зарэгіструюць. Ведаеце, у іх у законе написано, что калі маеш судимость, нельга регистрировать инициативу. Вот, я про это и кажу. Я про это и кажу вам. Это закон супярэчыць Конституции, але у іх у законе так записано. Добра. Ведаеце, шчыра кажу, так нават лепш. Таму што спаражаць у людзей некую ілюзію
что можно праз гэтыя выборы пайсці просто кинуть бюллетень и все будзе нам шчасце и Лукашенко некуды падзенецца, яго не будзе. Это, ну, я лічу гэта просто безадказным. Вот гэтыя зараз праймеры долго граючыя, калі там будуць ездзіць, там галасаваць, а вы будете про гэта пісаць, куды ж вам деться, то что якія падзеі. Шкада толькі, что вы не писали ніводнага разу про наши 20 мітынгаў у рэгіёнах. У верасні, пачатку кастрычніка. Такого ніколі не было. Чаму вы не писали? Чаму не писали іншыя незалежныя СМИ з офісамі ў Беларусі? Мы ўсе разумеем. Ключавое слово з офісамі ў Беларусі. Вам таксама трэба жыць. Я разумею. Я разумею. Вот не мог, каб некую шпильку не уставить. А что вы думаете? Вы тут судьи, всех судите, а вас никто? Мы вас так само судим. Никто ж не судите, я просто пытанні задаю. А я, як сапраўдны палітык, я скарыстовую ваши пытанні, каб сказаць людям тое, што лічу неабходным, то, што ім цікава. Добра, таким чынам я вот зразумеў, будзе сітуацыя выглядаць так. Падаецца спіс ініцыятыўнай групы Міколы Статкевіча по вылучэнню Міколы Статкевіча кандыдатам прэзідэнта. Групай і будзем там кожны дзень прыходзіць і чакаць. Групу не рэгіструюць і імгненна падаецца 30 спісаў. Это мінімальна. На 30. А хто гэтыя людзі? Мы імкнемся, каб была як мага больш шырокая геаграфія. Бо, ведаеце, я скажу крышку так, даруйце, я там і навуковец, і афіцер, і уже і палітык, тры ў адном, але я тут успомню свой крыху афіцерскі досвед. Справа ў тым, глядзіце, як это атрымоўваецца, я шмат разоў таксама на этой граблі атрымаў. Вот, то есть такая іерархічная структура ўлады. Моцная, толькі по 200 тысяч адных сілавікоў, там, праваахоўнікаў так званых, кансалідаваная, там, надрэсіраваная, вот она пакуль што вот она стаіць вот так вот, як крэпасць некая бетонная, як надал такая. І мы спрабуем, калі ўжо выбораў няма, то і мы заклікаем да масавага пратэсту, мы спрабуем некім чынам супраць яе сваю некую такую іерархію на пачатку вельмі чэзлую збудаваць і вот спрабаваць вот такі вот двубой уладзіць. Ну, это памылковая стратегія. Я уже казаў, што важна вельмі пачатковы этап пратэстаў закруціць яго, а далей ён пачне раскручвацца, як было ў 2017 годзе, калі у лютым я и мои поплечники по БНК собрали 5000 на Кастрычніцкай площади людей супраць этого декрета по дармоедам, а потом уся Беларусь, кажуть, выбухнула. Улада будет душить на самом початку. И одного человека потом легко выключить. Я памятаю, перед 25 сакавіка, хотя и хавался, это скончилось только тем, что моих поплечников катовали, сбивали электрошоком, каб даведацца, дзе я знаходжуся. І потым яшчэ прыйшлося у КГБ сядзець і вывезлі ў лес, а потым толькі праз 2 месяцы прызналіся, што я іх был увогуле. А так маўчалі, типа он убежал, по БТ объявляли. Это все памятаю, кажусь. І вот тады я пачаў думаць над этой схемай. Магчыма, на пачатку пратэстаў нам трэба успомніць, што мы беларусы, пэўна партызанская палітыка. Трэба, безумоўна, лідар, трэба агульны план, але трэба сетка лідараў пратэсту. Сетка лідараў масавага супраціву. І якасць і патрабаванні, стратэгія вымалёвае патрабаванні да яе выканаўцаў. Патрабавання да гэтых людзей, лідарскі патэнцыял. Найперш, это павінна быць смеласць, мужнасць, энергетычны які патэнцыял і здольнасць весці людзей. Безумоўна, вітаецца і дадатковыя якасці. Безумоўна, народная грамада прапанавала эту стратэгію для беларускага нацыянальнага кангрэса, і мы ўжо маем кандыдатаў. І мы ведаем людзей, мы ім давяраем. Беларускі нацыянальны кангрэс падтрымаў, і там таксама будуць кандыдаты па гэтых патрабаваннях. І таксама мы можам звярнуцца, я звяртаюся да людзей, хто адчуваў сябе гэтыя якасці. Калі ласка, мы дамо групу, мы дапаможам, але спачатку мы павінны на вас паглядзець, ацэніць вас. Я крышку людзей уже разумею, наколькі вы гатовы, якіх вы поглядаў, там, а патрабаванні па сутнасці невялікія. Прыхільнік незалежнасці і дэмакратыі.
Ну і каб кажуць, не было ніякіх таких кампраматаў за вами. Спадар Мікола, вось пішуць каментар про тое, што вот будзе так спрабаваць ну ці такім чынам удзельнічаць у выбарчай кампаніі, і тут пішуць: ну вот няма чым заняцца, грошы што ли адрабляюць ці што. Так вот, колькі грошай атрымалі на тое, каб вот гэта зладзіць? Грошы яшчэ не атрымалі, але будзем спрабаваць. Я думаю, мы шукаем магчымасць недзе адкрыць нейкі рахунак не ў Беларусі і будзем збіраць туды ахвяраванне. Таму што ну пэўныя грошы трэба, гукозамысляльная тэхніка. Ездзіць я буду, вот, стэнды, плакаты. Магчыма, якаюсь на залы, бо трэба будзе яшчэ сустракацца з людзьмі, я буду сустракацца з ініцыятыўнай групай сваёй і прасіць яе сябраў увайсці ў гэтыя, умоўна кажучы, 30 ініцыятыўных груп кандыдатаў пратэста. Мы завем іх так. А хто ў мяне знойдзе іншыя грошы, якія не знайшлі 9 беларускіх спецслужбаў? Вот. Калі ласка, покажите, докажите и забирайте их усе. Я разумею, что люди разважаюць, кожны чалавек ацэньвае іншага, зыходзячы са свайго унутранага маральнага стану. І те людзі, якія так кажуць, яны просто прадаюцца лёгка вельмі. Вот ваш план удзелу ў гэтай выбарчай кампаніі, я вот зараз разважаю, ён больш пад якую стратэгію трапляе? Вот у нас же ж ёсць удзел у выбарах і не удзел у выбарах, байкот, а ваш дзе? Ведаеце, вы адразу, ну, скажем, недакладна выказаліся. Гэта я кажу не пра удзел у выбарах, я кажу пра скарыстанне гэтых выбараў. Таму што пратэст можна пачаць у любы, ён можа пачацца ў любы іншы момант. І ў 17-м годзе, 2017, не 1900, мы пачалі без усялякіх выбараў. Але прэзідэнцкія выбары не парламенцкія. Прэзідэнцкія выбары, нават калі людзі разумеюць, што яны не сумленныя абсалютна, яны даюць нам два дадатныя моманты. Першае, яны актывізуюць грамадства. Людзі разумеюць, даюць яшчэ 5 гадоў. 5 гадоў пры гэтым. Это што будзе? Усе разумеюць, што пры Лукашенко Беларусь будзе толькі дэградаваць, калі яна ацэлее, што народ будзе разбегацца або рабіцца ўсё больш бедным тут, хто не здолеў з'ехаць. Это немагчыма дапусціць. І людзі актывізуюцца. Не тое, як на парламенцкіх выбарах. А тым больш, што мы ім уже показалі, што можна смела ў райцэнтры выходзіць да гэты мітынг, дзе стаіць там Статкевіч, будзе іншы, калі мяне там трымаюць, іншы лідар, рэгіянальны лідар, і казаць, што это самы Лукашенко должен ісці. Можна ісці. Гэта значыць, што другі дадатны момант. Працэдуры выбарчыя даюць нам магчымасць сабрацца без рэпрэсіяў. Таму што любы іншы час, нават калі мы выходзім за незалежнасць, нас штрафуюць. У мяне за ўдзел у адной акцыі 20 снежня уже 100 базовых, 2 разы по 50. Это, кажется, то, ну, просто Лукашенко побоялся, мабыць, там арыштоваць, бо каб не нагадваць на тое, што перад 19 снежня мяне атруцілі. Мяне там такім чынам спрабавалі не дапусціць да гэтых выбараў. Выбары даюць легальную магчымасць і актывізуюць людзей. Як гэтым не скарыстацца? Я не удзельнічаю у гэтым типа выбарах. Я іх скарыстоўваю. Гэта ж як мае калегі і паплечнікі. Мы просто выкарыстоўваем. Яму трэба балаганчык закруціць, каб паказаць, што каб сябе самому перапрызначыць на эту незаконна на эту пасаду прэзідэнта. Ну, а мы павінны скарыстаць сваю частку. Калі мы увойдзем у стандарт, пачнем там кандыдата вылучаць, абіраць, там, калі пачнем там это самое, все тыя стадыі кампаніі по закону па-іхняму, то мы просто апынемся ні з чым, з чарговай элегантнай перамогай. Вот таму вы і не ўдзельнічаеце ў гэтым праймерызе. Ну, наконт праймерыза, я шчыра кажу, я вітаю жаданне часткі апазіцыі, скажем, не самай смелай. Пакуль я 5 гадоў сядзел, пасля 10-го года прэзідэнцкіх выбараў, яны за 5 год ніводнага мітынга ў цэнтры Мінску не правялі. Это, ну, сведчыць, это все, это дыягназ. І мы баяліся, кажу шчыра, што яны пойдуць на гэтыя выбары, пачнуць закруцяць кампанію і проста адцягнуць увагу. Некаторыя кажуць, там галасы расцягнуць, ну не смяшыць, якія галасы, іх все роўна не лічаць, увагу адцягнуць. І тут раптам яны сабраліся вылучыць аднаго. Ну это уже лепш. Это уже лепш, это добра. Хай, толькі чаму так долга? Чаму зноў будуць адцягваць увагу, па сутнасці на падсвядомасці выбіваць? Тут мы выберем кандидата, соберем все голоса і будзе победа, да? Не будзе. Калі гэта будзе прыстойны чалавек,
і здольны да пратэсту, то яго нават і не зарэгіструюць. Там і адзін такі ёсць, Павел Северинец, я яго падтрымоўваю. Ён сам сказал, што толькі 1%, што яго зарэгіструюць, калі ён збярэ нават 100 000 подпісаў, што не факт, і калі яго выберуць адзіным. Але было б добра, каб вылучылі Павла, тады у нас будзе не 30 кандыдатаў пратэсту, а 31. Правильно? Да. Але чаму я в этом не удзельнічаю? Да таму, што ўжо кааліцыя, Беларускі нацыянальны кангрэс мяне у студзені мінулага года вылучыла. Даруйце, я ўжо працую. Я працую з 17-го года над этой стратэгіяй, якую я зараз агучыў. Я працую уже як кандыдат у прэзідэнты. Працаваў весь мінулы год. У чэрвені-ліпені у мяне 15 сустрэч у памяшканнях у рэгіёнах з кандыдатам прэзідэнта ад БНК, дзе мы набіралі актыў. Далей, падчас парламенцкіх выбараў, так званых, я казаў, 20 мітынгаў у рэгіёнах, дзе я таксама выступала кандыдату прэзідэнта БНК, дзе мы набралі ініцыятыўную групу. Ну, за тыдзень жа да выбараў кандыдата не вызначаюць. Але кандыдат пратэста нормально. Я вельмі спадзяюся, што ўсё ж таки яны зробяць там у сваіх частка апазіцыі зарыштаванай Лукашенко, хаць яны не вельмі, якаясь яна баяздольная, але ўсё ж таки яны зробяць маральны крок. І бяруць адзінага там, хто невядома, як ён туды трапіў, зацісаўся, але адзінага там некі годны пратэст здольны арганізаваць. Это Павел Северинец. Будзе ў нас тады 31 кандыдат пратэста. А з Павлом мы ўжо паразумеліся, ён уже паўтарае, кажа тое, што паўгады кажу я. Пратэсты пачынаючы адразу ад моманту аб'яўлення выбараў, толькі пратэст дае нам некі шанец. Нормально было б. Тым не менш, прыхільнікі байкоту кажуць пра ўсіх, якія бяруць удзел у любой форме ў гэтай выбарчай кампаніі, што вот як адна частка апазіцыі, як вы, яны ўсё адно іх лічаць легітымізатарамі рэжыма, што яны удзельнічаюць, падманваюць людзей, а журналістаў, якія запрашаюць вот, і будь то вас, будь то астатніх, нейкімі здраднікамі і таксама ворагамі айчыны. Что вы откажете этим бойкотчикам? Вот... Першае, я адкажу, што любы грамадзянін мае права на сваю пазіцыю. І трэба паважаць. Але, шановныя прыхільнікі байкота, вот скажыце, у нас 40 чалавек вылучалася кандыдатамі дэпутаты, вылучалася толькі на этапе збору подпісаў. Вот месяц стаялі у 25 беларускіх гарадах, у цэнтры пікеты, дзе было напісана «Лукашенко должен уйти, пока ты спал, Лука родину продал». Портрет человека, подобного на Лукашенке, под ним надпись «Обвиняется в особо тяжких преступлениях, убийство, похищение, государственная измена, коррупция, воровство». Знову портрет такого ж подобного на Лукашенке человека и надпись «Землю арабам, парламент шлюхам». А потым все гэтыя кандыдаты, кроме одного, ён нам спатрэбіўся на наступны этап, спалілі на плошчы Свабоды ў Мінску, на мітынгу за незалежнасць, які мы правялі на канцы, спалілі свае пасведчанні. І мы зрабілі гэтыя 20 мітынгаў, не зважаючы там на істэрыкі выбарчых камісій і на всякие там папярэджанні іхнія, зрабілі іх без аднаго протакола нават. І мы што, легітымізавалі рэжым? Адкажыце сумленна на гэтае пытанне. Дзякуй. Вось задаюць таксама пытанне. Ігор Кляшчук піша, ці зможа Мікола Статкевич у 2020 годзе сабраць на плошчы столькі ж людзей, колькі было ў 2010? Ведаеце, сітуацыя ў краіне робіцца ўсё горш у плане страха. Актыўныя людзі выязджаюць. Да, вот у 2010 годзе сабраць плошчу пасля таго, як слілі кандыдаты ў прэзідэнты, это праблема, кажуць, плошчу 2006, было вельмі складана. Але мы сабралі. Тут, дарэчы, спрацаваў фактар збору плошчы. Тое, што было 7 дэмакратычных кандыдатаў. Яны все на пачатку пачалі казаць, што галасуйце за мяне любімого, у мяне праграма, я альтэрнатыва, я такі цудоўны. Але я ж не дарэмна ў гэтыя выбары ішоў. Я один кандыдат сказал, не галасуйте за мяне, галасы не лічаць, выбары мухлююць, так, выходзьце на плошчу. І все астатнія 6 мусілі это паўтараць, дабаўляючы безумоўна пра сваю праграму і галасуйце за мяне любімого. У выніку, калі па сутнасці 7 кандыдатаў 2 разы па паўгадзіны,
на всю краіну это казалі, то у беларусаў знік страх і атрымалася плошча. Потым уже сама плошча была правалена, тому что это былі розныя людзі з рознымі планамі, большасці не дагнаць, а пагрэцца, папіарыцца, якія некаторыя пабеглі за 2 дні да выбараў, да міліцыі, арыштуйце Статкевіча, он плошчу збіраецца рабіць. Вот. Гэта было, але от станоўчы момант, агітацыя была, хай 30 кандыдатаў займаюцца ёй, але аб'яднаныя агульным планам і агульным лідарам. 31 даруйся. Будем спадзявацца тое, што Павла вывучыць. Хай будзе так. А што атрымаецца з этого? Ну, не ведаю, што можа атрымацца. Кажу сумленна. Я мог бы казаць тут, і павінен казаць, ад мяне там тэхнолагі патрабуюць, і павінен казаць, што все мы это... У вас тэхнолагі ёсць? Ёсць тэхнолагі. Сумленна кажу, не ведаю. Залежыць ад вас. Я раблю толькі тое, што я магу рабіць са сваімі сябрамі і паплечнікамі. Мы даем вам магчымасць, даем вам шанец уратаваць сваё нармальнае жыццё, застацца в этой краіне, жыць, нармальна тут жыць, нармальна працаваць, гадаваць людзей, каб эта краіна не дагардавала, і эту тэрыторыю не заселілі іншыя расы. Я магу толькі тое, што я раблю. Я ствараю магчымасці і заклікаю вас. Здолееце вы адгукнуцца на гэты заклік, знойдзеце ў сабе сілы, все будзе нармальна. Не здолееце, ну што ж. Ну вось гэта быў фактычны адказ і на пытанне карыстальніка з Ютуба Грыб6 пад нікам, які пытаў, ці думаеце, што ў гэтым годзе будуць моцныя пратэсты, якія прымусяць Лукашэнку адступіць. Ну вот спадар Мікола фактычна адказаў на гэтае пытанне. Я магу толькі дадаць, калі ўжо трэба паважаць кожнага задаўшага пытання. Ведаеце, у нас унікальная сітуацыя. Это мы уже пераканаліся па рэгіёнах, 80 мінімум, реально под 90% людей ненавидеть Лукашенко. У нас есть кандидат объединовывающий. Этот кандидат зовется супраць Лукашенко. Это, магчыма, кепска, что такая идея адмоўна объединовывающая, але оно есть. Людей допекло. Яны готовы. Яны вот глядяць толькі по боках и кажут, вот когда вас много соберется, і праблема ў тым, стварыць это много. І Лукашенко таксама это разумее і спрабуе не дапусціць нас сабраць много. І вот гэтыя выбары, і вот такая вот схема, сетка кандыдатаў пратэсты, такая партызанская тактыка на пачатку дае нам магчымасць стварыць першапачатковы пратэст. І я спадзяюся, ўсё ж таки веру, калі нам это атрымаецца, то далей пачнецца па спіралі. І 17-й год для Лукашенко будуць нават не кветачкі, а просто лёгкі пах этих кветачак. Алексей Ивашкевич задае пытанне, ці не надакучыла вам рабіць адно і тое ж дзесяткі гадоў, можа аб'яднацца з актыўнай моладдзю? Я готовы аб'яднацца з актыўнай моладдзю, давайте сустрэнемся, прыходзьце. Готовы заўсёды. Толькі чакаюць, дзе знайсці тую актыўную моладзь. На жаль, я не вельмі шмат. На жаль, мы паглядзелі ядро пратэстаў, ствараюць людзі сярэдняга ўзросту. Это мы бачылі неаднаразова. Але ёсць момант, калі працэс пачынаецца і з'яўляецца, як моладзь кажа, драйв, яны далучаюцца. Але калі вы гатовы зараз далучыцца, калі ласка, прыходзьце. Кантакты мае можна ўзяць тут на радыё, Еўрарадыё, можна знайсці мне ў сацыяльных сетках з задавальненнем. І цяпер ключовае пытанне, ці не надакучыла? Мне так часто пытаюцца, не надакучыла біцца лбом у эту стенку, нічого ж не меняется. Ну, па-першае, все меняется, люди меняются. Кажуть, один раз не атрымалася, другі... Меняется ситуация, эта модель режима, она разваливается. Нават сам кіраўнік этого режима меняется. Это первое. А другое, ну, как у меня была іншая краіна, другая радзіма, моб я, кажуть, плюнул бы, стал жить у іншай краіне. Але у мяне няма іншай Беларусі. Я буду биться, пока здолею, пакуль жывы, буду біцца за Беларусь. Яшчэ одно пытанне з YouTube наших праглядаў. Ці не думаеце, што раскачка сітуацыі будзе на руку Расіі? Я упэўнены ў тым, што калі мы не памяняем Лукашэнку, і ён пройдзе спакойна адносна этап перапрызначэння незаконнага сябе на пасаду прэзідэнта, то ён проста нас тупа прадасць. Таму што ён адмаўляецца, ён не можа рэформы правесці. Ён уже нават проста не можа іх правесці, таму што яго няма для этого часу. А Расія паціху падкручвае яму там датацыі. Ну, зараз яму там 300 мільёнаў кінулі назад, бо яны таксама баяцца, каб мы яго не прыбралі.
Яны больш за ўсё баяцца, каб мы не прыбралі яго. Ён ключавое звено, ён канал входа в Беларусь, канал інкарпорацыі Беларусі, канал анексіі Беларусі. І ён не робіць рэформы, і калі не стае грошай на яго 200 000 праваахоўнікаў, а што такое не пакарміць сабак долга? У Амерыцы был выпадак, один мел 18 собак и не кормил их. Знайшлі толькі, як кажуць, адны абцасы. Вот. Ён это разумее. І от ён пройдзе гэтыя выбары, ён змагаецца зараз, каб застацца на пасадзе і самому весці гандаль. Самому нас прадаваць пад свае гаранты. Ён знойдзе форму, будзе шукаць там, от у Кадырова у Чечні, напрыклад, не кепска сядзець, але ён нас прадасць у абмен на гэтыя грошы, таму што інакш бунт і парвуць. Парвуць уже не сабакі, а народ парве. Спадар Мікола, 30 ініцыятыўных груп, як мінімум, падаецца заяўкі, збіраюцца подпісы. Вы думаеце, вот, што ўсё ж такі 100 000 подпісаў пад кожнага з 30 збяруцца? Вы нешта не тое зразумелі. Якія подпісы яны збіраюць? Вы што? Ну, добра, яны будуць стаяць з пікетамі, Яны выкарыстоўваць... праводзяць мітынгі. Да, яны праводзяць мітынгі, але ўсё заканчваецца на момант, пасля моманту вот, заканчэння Закончилася регистрация, закончилася подача этих 100 000 подписов. Калі будзе прымальны кандыдат, які збярэ 100 000 подпісаў, калі мы убачым такого, які мае патэнцыял сабраць 100 000 подпісаў, ну даруйце, зноў зараз хваленька пачнецца, але я кажу, калі мае дастатковыя грошы на гэта, бо это трэба грошы. Палітыцы без грошай, на жаль, нема. Лукашенко в першую чаргу б'е па грошах. Бізнесмены тут баяцца на кіламетр падыходзіць мясцовыя. Калі знойдзецца такі кандыдат, мы гатовы нават дапамагчы, бо нам трэба хаця б паспрабаваць яго зарэгістраваць на другія этапы кампаніі. Але астатнія, так, гэтыя людзі, кандыдаты пратэста, яны нават не будуць імітаваць гэты збор подпісаў. Іх задача пратэст. І такім чынам яны не падаюць это 100 000 подпісаў, і завяршаецца першы этап нашай стратэгіі. А за ім будзе другі этап і трэці этап. А якімі яны будуць, я раскажу тады, калі прыйдзе час. Як сапраўдны афіцэр не раскрывае ўсе ваенныя тайны. Я і так загадзя тут усё расказаў. Я павінен па сутнасці расказаць это все у момант падачы 30 ініцыятыўных групаў. Але, ну, даруйце, кажуць, ну, людзей, каб павесці, ім трэба расказваць, навошта і як. Ну, а заадно это все 9 спецслужбаў Лукашенко таксама слухаюць і будуць спрабаваць перашкодзіць. Ну, што рабіць? Вы сказалі пра тое, што калі адзіным кандыдатам ад вот праймерысы этой часткі апазіцыі стане Павел Севярынец, гэта пратэстны фактычна кандыдат, вы яго падтрымаеце, а калі стане іншы? Вот Ганна Канапацкая, да прыкладу. Ведаеце, ну, падтрымаць это як, кажуць. Павел просто разам з намі будзе. Мы уже з ім сустракаліся, у яго такая ж самая стратэгія. Будзем ладзіць пратэсты разам. Так, а яны ж там усе гэтыя прэтэндэнты на адзінага падпісалі вот паперу з патрабаваннямі, якія і праграма у іх будзе распрацаваная агульная. І у іх ва ўсіх кандыдатаў цудоўныя праграмы заўсёды. І яны ўсё правільна, кажуць, гавораць, але пытанне ў тым, каб рабіць. Я не ведаю ніводнага з гэтых патэнцыйных, так бы мовіць, прэтэндэнтаў на пасаду адзінага кандыдата зарэгістраванай Лукашэнкам апазіцыі, не ведаю нікога здатнага быць лідарам пратэста. Я просто не ведаю гэтых людзей. Але ну часу ж было, все ненавічкі ў палітыцы паказаць сябе. Быў час паказаць. Ну, будзем тады назіраць. Некалі раптам нехта зарэгіструецца кандыдатам і прыйдзе да нас і скажа, колькі вам трэба пасведчанняў давераных асобаў? 20 хопіць? Я скажу, 25, і дамовіліся, падтрымаем. І потым уже нашы кандыдаты пратэсту стануць даверанымі асобамі кандыдата і працягнуць сваю працу да таго моманту, пакуль мы не падымем Беларусь, кажуць, і
не памяняем сітуацыю. Ну, мажліва, такі варыянт у Лукашэнкі не вытрымаюць нервы, он пачне там на раннім этапе это ўсё разганяць, ну тады ему выбары не мае сэнсу праводзіць. Он же не хоча іх у нейкіх там межах прыстойнасці больш-менш правесці. Так что вариантов много. Я сказал вам, что мы одного кандидата зарегистрировали на всякий выпадок на парламентских выборах. Владимир Арцеман Загородний собрал 1200 подписов, зарегистрировался. И оказалось, что ну, вельми потребно было, потому что нам ниводного протокола не склали, але одногозно отбился с гра и пошел там анархистов организовывать на протест за открытый суд над анархистом Полиенко. Анархистов не кранули, ему дали 15 суток. Еще боялись, что провокации некие там возникнут на этих сутках, еще под терминал не подвели. Что мы сделали? Владимир Арцеман дал нам там 15 посвящений сябров своих инициативных доверенных особов. Ему в 15 городах на один день сделали пикету оборону Спарыша и политвязнев. Мы снова повесили эти судовные плакаты «Землю арабам, парламент шлюхам». И потом я сказал, для Ютуба ён глядзіць, Лукашенко, тебе подобается? Тебе подобается, коли про тебе вот так вот это самое? Не выпустишь хлопца, еще хоть одного нашего кранеш, мы месяц, мы знойдем машину, по всей Беларуси будем за этим стоять. Хлопца выпустили, больше этих наездов не было. Вот так что трэба нам кандидат. Трэба. Але, на жаль, ну, вельмі малыя шансы, што нармальнага зарэгіструюць. Зноў неку ляльку там, ці некага клоуна, як это было ў 15-м годзе. Яму ж спадабалася. Вот. Але мы знойдзем магчымасць для легальных пратэстаў і тады. У нас все прадумано. Ну, на заканчэнне пытання ад Іны Лапіцкай, якая пытаецца, якія шансы ў гэтым годзе змяніць уладу ў Беларусі? Я думаю, что шансы есть. Яны, скажем так, істотныя. Я тут не математик и не Ванга, але ну, я б назвал бы лишь десятки отсотков за то, что уладу можно змяніць. И нас павінна мобилизовать просто та ситуация, та небяспека, что калі мы дазволім этому зноў працягнуць свае паўнамоцтвы на 5 гадоў, ён у бліжэйшыя гады нас прадасць. Таму што калі зараз рентабельнасць ягоных нафтаперапрацоўчых заводаў, на якіх там стаіць это все кармленне тых усіх ягоных сабак 200 тысячаў, зараз при такой кошце на нафте это 5% рентабельнасць. В наступным годзе, ну зараз яшчэ 300 мільёнаў дадуць, яны так-сяк прапрацуюць. Наступны год зноў нафта падымецца на 5%. Все, рентабельнасці няма, все, кармлення няма, все валится. Так что ему трэба будзе, ён будзе нас прадаваць у гэтым годзе пасля выбараў. Поедзе папярэдне паперы падпіша за 10 дзён до дня асноўнага галасавання. Як было ў 6-м годзе, калі он продал Белтрансгаз за этыя 10 дзён, як у 10-м Мытны Союз уступил, поехал за 10 дзён, тому что ему вельмі важно показать, что Путин на яго баку, бо у вачах ягоных этих праваахоўнікаў, калі за ім нема Путина, то ён клоун на паветраным шарку. Іголка і гэта самае. Так што павінны, трэба. Дзякуй вялікі. Экс-кандыдат у прэзідэнты, кіраўнік народнай грамады Мікола Статкевіч. Зміцер Лукашук працаваў для нас у студыі. Дзякуй. Гэта быў сумесны стрым Еўрарада і Е-прамовы. Глядзіце нас.